Тым не менш, без увагі незалежных назіральнікаў сёлетняя выбарчая кампанія не засталася, як не засталіся без увагі і самі незалежныя назіральнікі, як з боку сябраў выбарчых камісій, так і з боку праваахоўных органаў, старшыні ЦВК і нават Александра Лукашэнкі. Сваімі назіраннямі за хадой выбарчай кампаніі з намі сёння падзеляцца прадстаўнікі кампаній назірання за выбарамі «Права выбару» 2019 Алексей Сигаев, ён ужо у студыі і зараз з хвіліны на хвіліну павінен падысці прадстаўнік кампаніі «Праваабаронцы за свабодныя выбары» Олег Гулак. Чакаць не будзем, распачынаем. Алексей, не першы раз вы назіраеце за выбарчымі кампаніямі ў якасці назіральніка, ну і ў якасці кандыдата таксама спрабавалі паўдзельнічаць, паназіраць знутры, так бы мовіць, за працэсам. Давайте пакуль вось агульнае. Вот на сённяшні дзень у вас ужо ёсць нейкае ўражанне наконт таго, чым гэтая кампанія адрозніваецца ад, скажем, папярэдніх парламенцкіх выбараў? Я думаю, можна сказаць такую рэч, што прагрэс на месцы не стаіць, у нашых назіральнікаў з'яўляюцца новыя гаджеты пад назвай тэлефоны. І гэтая выбарчая кампанія, яна вельмі адрозніваецца менавіта нейкімі такімі забаронамі на фота, відэафіксацыю. То бок, калі раней Ермошына там асобна казала, нейкія куточки будуць для фотафіксацыі, нешта там яшчэ, нічога гэтага няма, і дайшло нават да таго, што нельга рабіць фотаздымкі пратаколаў, якія змяшаюцца на камісіях для агульнага азнаямлення. Пра датэрміновае галасаванне я кажу. Вось, таму для мяне гэтая кампанія, яна больш жорсткая атрымліваецца, таму што у выніку гэтых забаронаў, а людзям жа ўсё роўна хочацца зняць, што адбываецца на выбарчым участку, дастаткова шмат людзей здымаюць, ну, выдаляюць з выбарчых участкаў. Вось, тое самае датычна і не ведаю, можа мне пашчасціла. У нас у Менску, у Коласаўскай акрузе ёсць адзіны участак, які мы яго паміж сабой ўжо называем прокляты, дзе, не памятаю, 6, падаецца, чалавек ужо былі пазбаўлены акрэдытацыі старшынёй камісіі. І гэта старшыня камісіі, дырэктарка школы, яна выдае нам такія паперкі, не спасылаючыся ні на якія нормы закона. То бок напісана, напрыклад, у адной было: назіральніца дастала тэрмас і хрусцела вафляй. За гэта, у адпаведнасці з заканадаўствам, мы яе пазбаўляем акрэдытацыі. То бок абсурднасць менавіта на гэтым участку, яна вось мяне вельмі ўразіла. Як кажуць, мы мінскім офісам не толькі нашай партыі, але і офісам права выбара, то бок далучыліся ўжо і іншыя арганізацыі, змагаемся вось з адным гэтым участкам вось так штодзённа па некалькі гадзін. Давайте вернемся до, скажем так, пачатку кампанії. Ад якога дня назіральнікі, вот менавіта вашай кампаніі назірання права выбару, пачалі назіраць за выбарамі? Ну, у нас стандартная працэдура, якую мы ўжо не першы год выкарыстоўваем, мы яе не хаваем ад усіх, як кажуць, гатовы былі, каб ЦВК таксама, Цэнтральная выбарчая камісія дала нейкія, ці не парушаем ідзе заканадаўства. У нас пачынаецца ўсё, што 11 числа, у гэтым годзе ў панядзелак, да датэрміновага галасавання нашы ўсе назіральнікі павінны прайсці акрэдытацыю. Пасля ўжо з аўторка кожны дзень з 10 до 2, з 16 до 19 выбарчыя участкі знаходзіліся пад пільнай увагай нашых назіральнікаў, то бок не на хвіліну не пакідаючы. Ну і толькі што ў аўторак, калі была апечатка скрыняў для галасавання, то на паўгадзіны раней яны прыйшлі. Падчас, скажем, першага этапу выбарчай кампаніі, якія ў вас былі прэтэнзіі, што патрапіць ужо ў справаздачу, якая будзе накіроўвацца, скажем так, спажыванне і для розныя міжнародныя структуры? Ну, датэрміновае галасаванне, ўсё роўна выбары гэта лічбы, і так ці інакш нас цікавілі вось гэтыя пратаколы датэрміновага галасавання.
І мы нашы назіральнікі гэтыя копіі пратаколаў рабілі там, дзе мелі такую магчымасць. І зараз ужо ёсць шмат прыкладаў, дзе нашыя пратаколы, вось гэтыя копіі, яны паказваюць, што выбарчыя камісіі, яны нават не здольныя падлічыць колькасць выбаршчыкаў, якія прагаласавалі датэрмінова. То бок матэматычна, лагічна ёсць пратаколы за кожны дзень, ніяк гэта нельга адсачыць, адкуль у них якія лічбы ідуць. І, як кажуць, яшчэ ёсць такі прыклад, што яны гэтыя пратаколы замянялі. То бок вечарам павесілі адзін, потым складаецца нейкі акт аб тэхнічнай памылцы і вывешваецца новы пратакол. Як кажуць, з меншай лічбай. Але пытанне, якую лічбу яўкі давала Ермошына падчас датэрміновага галасавання. То бок з тэхнічнай памылкай ці без тэхнічнай памылкі. Таму парушэнне ў нас больш чым дастаткова зафіксавана, але вось гэта з пратаколамі яна звязана і паказвае на некампетэнтнасць камісій, якія ўтвораны ў нас зараз. Ну вось нарэшце до нас далучыўся Олег Гулак, прадстаўнік кампаніі назірання праваабаронцы за свабодныя выбары. Спадар Олег, я вот пачаў з Алексеем размову з пытання, ці можна вот зараз ужо параўнаць, вы ж таксама не першы год назіраеце за выбарамі, ці можна параўнаць гэтую кампанію выбарчую такімі агульнымі словамі з папярэднімі выбарчымі кампаніямі таго ж 16-го года парламенцкія выбары, там ці папярэднія, і вот ёсць адрозненне. Вот Алексей кажа, што кампанія ў дачыненні да назіральнікаў гэтая сёлетняя больш жорсткая. У вас склалася такое ўражанне ці іншае нейкае? Так, добрый день усім, прошу прабачэння за гарачая пара зараз. Ну, калі агульнымі словамі каментаваць, то в прынцыпе метады ўсё тое ж самае. Прынцыпова новага нічога, па-мойму, так, як бы ўсё гэта мы бачылі раней. Іншая штука, што зараз нейкім чынам падчас выбараў узровень палітызацыі так актывізаваўся і напружанасць як бы так больш узрасла. І гэта мы бачым і па лічбах датэрміновага галасавання, которые большыя, чым мінулыя разы. При тым, што сама кампанія агітацыя як бы была дастаткова блеклая такая, не цікавая, не яркая, не палітычная, скажем так. Вось. Але самі вот гэтыя працэдуры, яны чамусьці сталі такім, ну, як бы нагнетаецца ну, некая такая атмасфера больш напружаная, так. І нават прэзідэнт сёння таксама, вы там былі, я бачыў на трансляцыі, таксама як бы раней такіх, па-мойму, заяваў не было пра вот то, что тут назіральнікі дэстабілізуюць і вот таким чынам. Вось. Так что адрозненне пэўнае ёсць, хотя ну, это як бы вот это ступень палітызаванасці. Але вот на першым этапе, і вот, дарэчы, Алексей звярнуў увагу на тое, што нават назіральнікам сёлета, калі раней там яны там маглі нешта на тэлефон сфотаграфаваць, это больш-менш там ці Ярмошына казала, што будуць там нейкія вот закуточкі адпаведныя. Гэта нават у метадычных рэкамендацыях напісалі, так? Да, што будуць там, ці можна стаць адтуль фотаграфаваць, то ўсё ж такі ёсць праблемы з гэтым. І за то, што фотаграфавалі нават там нейкае, я чытаў, што сфотаграфавала скрыню для галасавання, пячатку, як яна там апячатаная, і гэта стала прычынай там для выдалення назіральніка. Вот. Хотя это звычайна на выборах мы это назіральнікі это рабілі, это нормальная практыка фотаграфаваць, як выглядае печатка, тому что это як бы важный момант, наколькі захаванае то, что внутри этой скрыні. Ну, вот гэты момант менавіта, як карыстацца назіральнікам там нейкімі гаджетамі, тэлефонамі, фіксаваць падзеі, наколькі сёлета больш жорстка сталі ці, скажем, можа, это больш жорстка ў права выбара, а ў праваабаронцаў з гэтым няма праблем?
Ну, з аднаго боку, як я ўжо казаў, і цэнтр выбаркам гэта ў сваёй метадычцы указаў, і мы спадзяваліся, што гэты раз будзе больш якраз урэгулявана і спакайней будзе гэта праходзіць, таму што пытанне з відэафіксацыяй, фота-відэафіксацыяй это заўсёды было праблемным. Вось, але назіральнікі канстатуюць вельмі не як бы, ну, такія падыходы з боку камісіі, падыходы да рэгулявання вельмі валюнтарыскія. Тут хачу дазволю, тут хачу не дазволю, тут мы здымаем, тут мы не здымаем. Всё ж такі гэта не вотчына кіраўніка камісіі. Я разумею, натуральна, што працэс нейкім чынам можа быць урэгуляваны да, ну, як бы агульнай зручнасці, але такім чынам просто распараджацца хачу дазволю, хачу не дазволю, это ўсё ж таки нелагічна і неправільна. Але глядзіце, колькі я памятаю, Ярмошына заўсёды казала пра тое, што ну калі ўзнікаюць нейкія там спрэчныя пытанні, ну па-першае, там у любым выпадку трэба там падысці да старшыні камісіі выбарчай, спытацца ў яго, вот гэта я магу зрабіць ці гэта не магу, і ён вырашае за ім там типа апошняе слово. Наколькі вот тут сапраўды апошняе... У мяне адразу такое пытанне. Для таго, каб падысці да старшыні камісіі, на некаторых участках апынулася, што трэба запытаць, ну, задаць пытанне, ці можна падысці да старшыні камісіі, бо натуральна зараз яны сядзяць там за 15-20 метраў, і у нас выдаляюць назіральнікаў за тое, што ён прайшоў па прамой да старшыні камісіі, але ён прайшоў каля скрыні для галасавання, і яго за гэта пазбавілі акрэдытацыі. Таму... І сам факт зварота да старшыні камісіі часам бывае таксама подставай для папярэджання. Ну, это, конечно, не... Таким чынам, вот я сяжу назіральнік, хачу нешта ў старшыні камісіі удакладніцца. Кажу, старшыня камісіі, можна я да вас звярнуся? Ты да мяне звярнуўся, выйдзі вон. Так, что ли, атрымліваецца? Ну, як бы толькі з-за гэтага не выганялі, пакуль невядома такіх выпадкаў, каб ужо выганялі з участка, але то, што гэта нагнетаецца камісіяй такім чынам, гэта выкарыстоўваецца для вось нагнетання такое супрацьстаяння і напружанасці, то так, такія выпадкі ёсць. Я сам просто вось пазаўчора там гадзіну пабыў на адным з участкаў. Я хацеў у намесніка старшыні камісіі запытаць там лічбу, колькі людзей у них у спісе. Я для гэтага падняўся, падышоў да гэтага намесніка старшыні, кажу, якая лічба? Ён мне сказаў без каментарыяў, адвярнуўся і пашагаў у іншы бок. То бок, якім чынам можна размаўляць з гэтымі людзьмі, якія нават у межах, ну, яны абавязаны размаўляць, але яны просто вось дыстанцуюцца і адыходзіць у бок. То бок, ну, зноўку, я, можа, і прыватны прыклад прыводжу, але у нас ужо ёсць прыклады, што людзей выдалялі за тое, што яны прайшлі каля скрыні і звярнуліся да старшыні камісіі. Спадар Олег, падчас датэрміновага галасавання ці сутыкаліся ўсё ж такі вот ваши назіральнікі вашай кампаніі з такімі сітуацыямі, калі ёсць канкрэтныя там, ну, я не ведаю, там парушэнні. Што фіксавалі? Якія парушэнні? Ну, парушэнняў даволі шмат. Ну, як бы яны звычайна ёсць. Без парушэння, ў прынцыпе, складана, конечно, зрабіць. Іншая штука, як на гэтае парушэнне рэагуюць і што з імі далей робяць, так? Ну, і, конечно, на датэрміновым галасаванні это было, перш за ўсё, парушэнне прымус да ўдзелу. І вот тут па-ранейшаму цэнтр выбаркам праводзіць палітыку которая фактычна пакрывае вось гэты прымус. Не, ўсё ж таки, конечно, можна пагадзіцца з тым, што заклікаць людзей галасаваць і тлумачыць ім у тым ліку права галасаваць датэрмінова, это можна. Але калі гэта робіць для адносінах да студэнта прарэктар альбо там кіраўнік групы, куратар, ну то
натуральна, што это адміністрацыйная, што людзі знаходзяцца ў адміністрацыйным залежнасці ад гэтых людзей, і гэта разглядаецца як прымус. Это разглядаецца як то, што мы за это пацерпім. Тым больш, што мы бачылі самі відэа, запісы. Гаспадар Олег, я выбачаюся, перарву вас, павінны на невялічкую паузу сысці Олег Гулак, Алексей Сигаев. Вернемся праз хвіліну. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. У Беларусі сёння, 17 лістапада, праходзіць палітычная кампанія па фармаванні чарговай ужо 7-й палаты прадстаўнікоў. Па стане на 14-ю гадзіну паводле афіцыйных звестак прагаласавалі 55,5% выбарцаў, некаторыя ўчасткі ўжо закрываюцца. У палітычнай кампаніі прыняў удзел і Александр Лукашенко, які зрабіў некалькі гучных заяваў. У прыватнасці дэклараваў свой удзел у выбарах 2020 года і, калі дажыве, у выбарах 2025 года, а таксама прыгразіў незалежным назіральнікам, назваўшы іх мудакамі. Відавочна, Александр Лукашенко меў на ўвазе сітуацыю ў Брэсце на ўчастку галасавання нумар 37, дзе назіральнік ад кампаніі права выбару Юрый Вашчанчук зняў на відэа Анастасію Кулічкову. Яна, на ягоную думку, спрабавала ўкінуць у скрыню для датэрміновага галасавання 100 бюлетэняў. Назіральнікі бюро па дэмакратычных інстытутах і правах чалавека БДИП ЧБСЕ збяруць усе звесткі пра інцыдэнты з укідам бюлетэняў. Гэта паабяцала старшыня місіі Корен Йенкер. Так яна пракаментавала некаторыя інцыдэнты, якія здарыліся на гэтай палітычнай кампаніі. Са свежых інцыдэнтаў беларускамоўную журналістку Юлію Сівец выганялі з участка ў Гомелі, бо старшыня камісіі пачуў у яе голасе польскі акцэнт. Гэта здарылася на участку для галасавання нумар 15 Гомельскай цэнтральнай акругі нумар 33. Светлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук і разам з незалежнымі назіральнікамі за выбарамі Алексеем Сигаевым з кампаніі «Права выбору 2019» і Олегом Гулаком з праваабаронцы «За свабодныя выбары». Мы гаворым пра тое, што ж назіралі назіральнікі падчас гэтых выбарчых кампаній. Мне да вас, паколькі вы тут прыгадалі сённяшняе выказванне Александра Лукашенко і датычна назіральнікаў у тым ліку, не засталася без увагі кіраўніка Беларусі сітуацыя ў Брэсце. Праўда, там ён назваў, уж выбачайце за цытату, тых людзей, якія перашкаджаюць выбаршчыкам галасаваць, здымаюць іх на тэлефон і гэтак далей, мудакамі і прыдуркамі, якім трэба там невядома што зрабіць, і ўвогуле там даў міліцыі і спецслужбам заданне прыцішыць такіх вось актыўных людзей. Усё ж такі, і Ярмошына таксама выказалася, што нібыта гэты назіральнік дарэчы, ад БСПД Грамада парушыў заканадаўства. Як у такой сітуацыі, калі гэта з пункту гледжання і старшыні ЦВК парушэнне, і з пункту гледжання кіраўніка краіны гэта неадпаведныя паводзіны, як назіральніку фіксаваць і спыняць нейкія нарушэнні, тое, што яму падаецца, што это нейкае парушэнне выбараў. Алексей. Я не ведаю. Мы ў межах сваёй кампаніі кажам, што асноўнае гэта ўсё ж такі галоснасць. То бок, па сутнасці, што ён зрабіў, гэта зняў гэты момант, калі дзяўчына трымае 100 з гэтых бюлетэняў. Гэта правільным, а па-іншаму зрабіць нельга. Вось, як з юрыдычнага пункту гледжання, я думаю, тут праваабаронцы дапамогуць адказаць. Юрыст. Мне падаецца, што тут трэба падыходзіць, нашы высокія кіраўнікі трошкі пераблыталі логіку. Таму што перш за ўсё пытанне не ў назіральніку, перш за ўсё пытанне, што адбывалася на выбарчым участку. Што за паперы былі ў руках той дзяўчыны. Гэта было насамрэч
ну, мы бачили, что там 100 папераў, там ни один, ни одна паперка, ни две паперки, там их был стосик, были они складены вдвое формата А4, то есть кучка, вельмі верагодна, что это кучка бюллетеней, пачак цэлых бюллетеней. И таким чынам, калі гэта так, то вельмі вялікія падазренні і абгрунтаваныя падазренні на то, што рэальна дзяўчына мелася ўкінуць іх у скрыню. І гэта ёсць склад патэнцыйнага правапарушэння, можа быць кваліфікавана як злачынства. Там таксама цікавая роля і камісіі, таму што мы бачылі, што калі ўзнікла эта сітуацыя, камісія нічога іншага не параіла, як сыходзьце з участка, а не мела прэтэнзій да назіральніка, што вы замінаеце чалавеку прагаласаваць, хаця это рэальна права кинуть свой бюллетень у скрыню. Вось. І там же, по вялікім рахунку, камісія з той дзяўчынай павінна была разабрацца на месцы. І вось калі мы такім чынам глядзім на сітуацыю, то назіральнік выкарыстаў тэхнічныя сродкі для фіксацыі магчымага правапарушэння. І это дзеянне цалкам законнае. Не толькі законнае, але яшчэ і як бы грамадска-карыснае. Калі б адна справа, калі назіральнікі, пра што там таксама шмат гаворыцца, калі яны могуць там некага абгаворваць нейкімі словамі, ну, гнобіць неяк этого чалавека, это адна штука. Вось. Але ў дадзеным выпадку была фота канкрэтных папераў. І вот тут, перш за ўсё, пытанне, чаму до сих пор ні пракуратура, ні іншыя праваахоўныя органы не апыталі тую дзяўчыну, а што ж насамрэч вы там кідалі. Потому што мы чуем толькі, а можа быць, у яе былі там гэта, а можа быць, у яе было тое. Ну так это ўсё робіцца нармальна, бярэцца тлумачэнне кампетэнтнымі органамі, і сыходзячы з гэтага далей разгортваюцца падзеі. Як бы это вот так павінна было быць. На жаль, ўсё перавярнулі ў бок назіральніка, што ён парушыў. А што ён парушыў? Ён, дарэчы, сам, вот, ну, калі там, конечно, трэба разбіраць, і сам то, што тое відэа, которое было выкладзена з тымі каментамі ад назіральнікаў, ну, а далей там уже хто што каментаваў, гэта уже як бы іншыя людзі, хто там што мог сказаць і мог дзе-небудзь і пераступіць якую-нибудь норму закона. Вось. Але в адносінах да назіральніка я асабіста зараз пакуль ніякіх парушэнняў не бачу. Добра, вот калі мы бярэм вот тое, што сказала Лідія Михайловна Ярмошина, што назіральнік не меў права фатаграфаваць без дазволу ці здымаць на відэо гэтую дзяўчыну, якая ідзе з нейкім нібыта стосам дакументаў да урны, што вот ён павінен быў, я так разумею, тады спытаць дазволу у старшыні камісіі, а ці можна мне здымаць гэтую дзяўчыну, таму што яна, по майму меркаванню, плануе зрабіць правапарушэнне, і калі атрымаў дазвол, взяў, здымае. Ці там у дзяўчыны сказаць, вы, здаецца, зараз будете тут штосьці парушаць, я вас буду здымаць, можна? Вот і так вот павінен быў дзень. Ну, тут увогуле мы уже давно говорим про тое, что что назиральники, которые формально допущенные до назирания за выборчым процессом, фактично позбавлены магчымасці дакументаваць парушэнне. Гэта тычыцца усіх этапаў, і ў тым ліку правядзення падліку галасоў, і тое, што камісіі не абавязаны выдаваць ставить там печатку назиральнику, ці выдаваць яму афіцыйную копію протокола. Это ўсё робіцца, это ўсё ў выніку прыводзіць да таго, што назіральнік фактычна, акрамя яго слова, што я там бачыў гэта, няма ніякіх больш магчымасцяў даказваць парушэнні, которые ён бачыў.
А практыка пайшла такім чынам уже давно, ўжо не одну кампанію это склалася, што слова назіральніка не ўспрымаецца як доказ, як грунтоўны доказ падчас разбіральніцтва па скаргах аб парушэннях. У адказ на слова гэтага назіральніка прыводзяцца словы камісіі там ці іншых назіральнікаў, і тады вот бачыце, адзін сказаў тое, другі тое, все, доказаў няма, значыць, чаму мы не верым камісіі, все, парушэнняў не было. То есть вот фактычна весь працэс пабудаваны такім чынам, каб пазбавіць магчымасці атрымаць доказы правапарушэнняў. Алексей, учора по аднаму з каналаў беларускага тэлебачання быў паказаны фільм, дзе расказалі ўсю праўду пра незалежных назіральнікаў. Яны там і крымінальнікі з нейкімі там па артыкулах асуджаныя крымінальных, янічна хворыя людзі. Навошта вы набіраеце сабе вот такіх вот людзей, крымінальнікаў хворых? Скажем, у мяне пытанне іншае. Адкуль у нашага, выбачайце, я зраблю рэкламу гэтаму тэлеканалу БТ1, адкуль у журналістаў БТ1 афіцыйна з'явіліся звесткі, хто дзе назірае. Ад КДБ-1. Ёсць такое, добра. Два дакладна няма. І тое самае пытанне, дзе адкуль яны ўзялі гэтыя звесткі, бо натуральна у нас доступу да КДБ-1 няма, і мы за мінулым гэтых нашых назіральнікаў мы не ведаем. Вось, і таму гэта для нас таксама вельмі дзіўна, і адзінае, што прыемна, што нарэшце ўлады звярнулі, што ў краіне ёсць назіральнікі, якія актыўна супрацьдзейнічаюць у гэтай усёй махінацыі. Ой, ну не надо. И в минулых выборах так само была передача, где он про Ковалькову всю правду рассказали, як яна там гроши. Падчас выбораў. Пасля выбораў была. Пасля выбораў, ну. Ось, то бок на зараз пачалі больш аператыўна. Натуральна, адказ на пытанне, што у нас такіх звестак не было, і мы іх і не будзем мець, і не будзем збіраць. То бок людзі, якія вылучаюцца у нас назіральнікамі, пагаджаюцца быць, гэта грамадскія актывісты, якія так ці інакш імкнуцца палепшыць жыццё ў краіне і даказаць ось на выбарчым працэсе, што яны у нас неправільныя, назовем так. Спадар Олег, все ж таки, да, вы уже можете сказать, якія высновы будуць, асноўныя, скажем так, напісаныя ў вашай канчатковай справаздачы па выніках выбараў? Высновы, шмат такія высновы мы ж ужо агучвалі падчас аналізу тых этапаў выбараў, которые ўжо прайшлі. Мы не можам сказаць пакуль, як будзе праходзіць падлік галасоў. Гэта, па вялікім рахунку, такая квінтэсэнцыя ўсяго працэса, і это вельмі важная, хаця не... Прямо такі не можете сказаць, як будзе праходзіць. Мы можам сказаць, як это зараз урэгулявана, і што няма ніякіх іншых установак, каб змянілася нешта так, як у параўнанні з мінулымі выбарамі. Вось, гэта мы можам сказаць. Но все адно трэба спачатку паглядзець, таму што нават вот тое, што мы зараз абмяркоўваем, якім чынам, чым адрозніваецца гэта кампанія ад мінулай, то ж нечым адрозніваецца. Да? Вот ёсць элементы, которые вынікаюць хоць і без змены закона, але, як прынята казаць, з палітычнай волі. Вось, таксама і падлік паглядзім. Пакуль можна сказаць, што вось выбары пачыналіся на больш такой мягкай форме, мягкіх практыках, чым это было раней, але потым практыка часам была больш жорсткая нават, чым у выбарах 12 і 16 года. Это тычыцца і камісіі, і рэгістрацыі кандыдатаў, і магчымасці для агітацыі. Вось. Так што, гэтая, дарэчы, па агітацыі наша справаздача ўжо таксама на сайце вісіць і можна паглядзець. Вось. А ў панядзелак будзем падводзіць вынікі і будзем гаварыць пра то, што мы бачылі на падліку галасоў. Алексей, я ведаю, што вы пасля мінулых выбараў 16 года парламенцкіх мелі дачыненне да складання канчатковай справаздачы па выніку тых выбараў.
Так, не У памыляюся? 2016 годзе памыляецесь. Я тады быў просто партыйным каардынатарам, то бок на ўзроўні партыі. Добра, тады по-іншаму, але вы ведаеце, якая была канчаткова выніковая справаздача по назіранню за парламенцкімі выбарамі 16 года. Вот на ваш погляд, ці моцна будзе адрознівацца справаздача сёлетняя? Вы ведаеце, тэхнічныя тыя парушэнні, што былі, яны на сёння захавались. Мы знайшлі, як кажуць, яшчэ больш. Таму тое, што было, яно ва ўсялякім выпадку вось да дня галасавання. Амаль усе пункты асноўных парушэнняў, яны так ці інакш, як мы іх называем, ціпавыя парушэнні, яны былі і ў мінулую кампанію, і ў гэтую кампанію. І зараз паглядзім вось на падчас падліку галасоў, ну, сённяшні дзень яшчэ закончыцца павінен падлік галасоў, ці будзе там нешта альбо новае, альбо, можа, ўсё ж такі менш парушэнняў будзе. Таму, ну, трэба яшчэ дажыць, засталося колькі гадзін. Ну, 3 гадзіны, фактычна, да закрыцця выбарчых участкаў. Я ж не прагаласаваў. Не паспеў? Не паспеў яшчэ. Вот так сядзіць тут, не выканаўшы грамадзянскі абавязак свой. Я чаму цікавіўся вот менавіта гэтым аспектам пра, ну, магчымыя выніковыя, да таго, што сёння ізноўку Лукашенко сказаў, што ну, как бы хотелось бы, конечно, каб быў прызнаны легітымны гэты склад парламента, ну, але там моцна пакутаваць не будзем, калі не будзе прызнаны. Усё ж таки, вот ужо тое. Я разумею, что это палітычнае пытанне. Я разумею, что это пытанне больш не да вас, а да нейкіх міжнародных структур. Тым не менш, ваше меркаванне. Вот летась, дакладней, ну, пасля мінулых выбараў, тое, што заўважылі назіральнікі і вы, і міжнародныя назіральнікі, якія тут прысутнічалі, хапіла для таго, каб прызнаць выбары несупраўднымі, непразрыстымі, несумленнымі. От сёлета гэтага хопіць ці не? І ввогуле, ці можа быць, як кажа Лукашенко, хопіць ужо тут гэтыя падвойныя стандарты, вот, і трэба ўжо прызнаць парламент? Ну, вот такой высновы про то, что выборы несапраўдныя, як бы такой высновы я не бачу ад палітычных органаў, яе не было у высновах назірання АБСЕ. Была крытыка, так, і крытыка вялікая. Ну, несапраўднае, гэта я неправільнае слово ўжыў, да. Да, таму, ну, тут бачыце... Несумленныя. Тут шмат нюансаў якраз у гэтых словах. І пры ўсім тым, што была вялікая крытыка выбараў, тым не менш мы бачылі, што, ну, як мінімум, вот, апошнія часы кантакты палітычныя з парламентам пашырыліся, і з прэзідэнтам таксама, так? Вось. Таму я вяртаюсь да вашага ж тэзісу, што як бы палітычныя высновы гэта не зусім тое ж самае, што высновы па непасрэдна выбарчых працэдурах. Я думаю, што, канешне, назіральнікі АБСЕ бачаць і да іншых структур бачаць тое ж самае, што бачым мы. І я ведаю, що назіральнікі працуюць, сустракаю, і мы з імі сустракаліся, і з нашымі ў рэгіёнах, з нашымі назіральнікамі, цесны кантакты з назіральнікамі СНД мы таксама сустракаліся і камунікавалі. Вось. Я думаю, што праблемы будуць адзначаны, але ўсё ж такі яшчэ раз кажу, што важны момант будзе, што пабачым на галасаванні, і таксама важны момант будзе, што будзе ў бліжэйшыя часы пасля выбараў. Гэта заўсёды, асабліва ў нашай краіне, гэта заўсёды было вельмі важна, якім чынам, што адбываецца, якія палітычныя падзеі адбываюцца пасля выбараў, як на гэта рэагуе ўлада. І зноў жа прэзідэнт сёння пра гэта казаў. Вельмі важна, што яны гэта усведамляюць, таму што это пытанне ізноў жа палітычнай волі такой зразумелай. Вось. Баюсь, што зараз яшчэ рана прадказваць, што будзе напісана ў высновах гэтых міжнародных органаў. Я асабіста спадзяюся на тое, што ўсё-такі нам